Сёння чытаем з вамі 32 санет Уільяма Шэкспіра, спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладах Уладзіміра Дубоўкі і Таццяны Дзем'янавай. If thou survive my well-contented day, when their churl death my bones with dust shall cover, and shall by fortune once more resurvey these poor rude lines of thy deceased lover, compare them with the bettering of the time, and though they be outstripped by every pen, reserve them for my love, not for their rhyme, exceeded by the height of happier men. Oh, then vouchsafe me but this loving thought, had my friend's muse grown with his growing age, a dearer birth than this his love had brought to marching ranks of better equipage. But since he died, and poets better prove, theirs for their style I'll read, his for his love. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Калі навекі лягу я ў труне, а смерць мае засыпле прахам косці, згадаеш ты як-небудзь пра мяне і пачытаеш з кнігі гэтай штосьці. Паэтаў новых, здольных прыйдзе шмат. Званчэй іх рыфмы будуць незраўнана, а ўсё ж тваёй я буду ўвагі варт. Цябе любіў сардэчна і аддана. Скажы ўсім ім, калі б мой друг не згас і за жыццём пазнаў бы ліха меней, не горш бы ён тварыў за многіх вас, не горшым быў бы ў вашым пакаленні. Шаную вас за гучнасць вашых слоў, яго люблю за шчырую любоў. Пераклад Таццяны Дзем'янавай. Калі ты мой сыход перажывеш і часам адгародзішся ад тлення, а некалі, пачуўшы модны верш, успомніш мае сціплыя тварэнні, ты іх на вагах сэрца параўнай, але не зневажай мае прызнанні, хай важаць яны меней, захавай не вершы, дык пасведчанне кахання. Суцеш мяне хвалою, гавары, калі б дагэтуль быў са мною мілы, ён больш за ўсіх шэдэўраў бы стварыў, але пазбавіў лёс жыццёвай сілы. Хаця ў сучасных творцаў гучнасць слоў, але ў іх стыль, а ў любага любоў.